усе памятаем падзелы, там антычнасць, старажытны свет, сярэднявечча, там, скажем, новы час і гэтак далей. Гэта ўсё добра і правільна, але гэта храналогія, якая, на мой погляд, і на погляд шмат якіх даследчыкаў, больш слушная для школьных падручнікаў, чым для рэальнай гісторыі і рэальна для таго, што адбывалася. Таму што ніхто ніколі не можа сказаць, дзе сярэднявечча пачалося, дзе сярэднявечча скончылася. Таму гэта ўсё умоўна, і любая храналогія, яна умоўная і выкарыстоўваецца для таго, каб спрасціць тыя працэсы, якія адбываліся. Таму што, відавочна, ёсць пэўная розніца паміж сярэднявеччам і сучаснай гісторыяй. Ніхто не будзе адрознівацца. Але тут мне прыходзіць на ум такі роздум з яшчэ грэцкай філасофіі. У мяне на галаве шмат валасоў. Калі вырваць адзін волас, то я не стану лысым. А калі вырываць волас за воласам, то ў канцы канцоў я стану лысым. Вось на якім воласе я стану лысым. Вось калі ж той год, калі пачалося сярэднявечча. Ну, там у падручніках мы разумеем, там 1492 год, там 1450-е гады, можа быць увогуле там, нехта кажа 17-е стагоддзе, што заўгодна гэта можа быць. Што для нас істотна? Для нас істотны будзе падзел, які акурат праходзіць у 16 стагоддзі. Гэта падзел на дамадэрную гісторыю і мадэрную гісторыю, ці раннемадэрную гісторыю. Вось гэта раннемадэрная гісторыя, яна пачынаецца акурат 15-16 стагоддзя, но ўсё ж такі для тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага Рэчы Паспалітай гэта ўсё ж такі дакладна 16 стагоддзя. У чым там вялікая розніца? Вялікая розніца менавіта у тым, як выглядала грамадства, у эканамічных стасунках, у поглядах на свет. У 15-16 стагоддзі свет становіцца просто каласальна іншым, бо мы просто бачым вось гэты глобус, мы бачым гэты глобальны свет. Мы бачым, што ўжо адкрываецца Амерыка, мы бачым, што гэта, крыху такі каланіяльны тэрмін, там адкрываецца Амерыка, але еўрапейцы адкрываюць. Мы бачым, што наўпрост паміж ёсць канкрэтная, дакладная розніца паміж тым, што было да гэтага і тым, што было пасля гэтага. І рэвалюцыя у медыйнай сферы, якая, як я вам ужо казаў, і на мінулых курсах, і на мінулых лекцыях, але хочу падкрэсліць, таму што зноў, нават учора ўначы чытаў пэўныя новыя нямецкія тэксты, і зноў разумею, наколькі ж ўсё ж такі гэта быў наўпрост бум, як усё мянялася ў свядомасці, наколькі ж гэтая кніга змяніла ўвогуле погляд на свет. Просто чалавек праз некалькі гадзін мог ужо атрымаць гэтае новае выданне, праз некалькі дзён ужо па Еўропе просто гэта магло развозіцца, і пашырэнне гэтых ведаў раз і назаўсёды пачало мадэрны час. Мадэрны час ці раннемадэрны час. Вот гэты падыход, калі ласка, прашу, каб вы мелі на ўвазе заўсёды, што гэта больш істотна, гэта больш важна, чым параўноўваць там гэта сярэднявечча, гэта вось не сярэднявечча і гэтак далей. Таму што тэрміны спрэчныя, і з такімі тэрмінамі, як сярэднявечча, ёсць звязана вялікая колькасць міфаў, напрыклад, там цёмнае, гразнае сярэднявечча і гэтак далей. Гэта ўсё міфы, якія назапасіліся, гэта ўсё відавочна было не так, але калі мы абіраем вось такія канструкты, як мадэрны час, дамадэрны час, гэта больш і больш нас набліжае да разумення сутнасці непараўнальных зменаў таго ўзроўня свабоды, які атрымаў індывідуум, таго ўзроўня ведаў, якія людзі атрымалі. Гэта мапа канфесій у Еўропе ў 1570 годзе. Гэта такі прамежкавы этап, ці пераход да завяршэння рэфармацыі. Бо рэфармацыя, як я ўжо казаў, гэта кансерватыўная контррэфармацыя, гэта кансерватыўнае абнаўленне каталіцкай царквы, а рэфармацыя гэта наўпрост пераход і змена увогуле
у адносінах чалавека з царквой, чалавека з Богам. І мы бачым, што за дзесяцігоддзі, якія прайшлі з 1517 года, у Еўропе з'явіўся шэраг важных канфесій. Да? Гэта лютэране, лютэранская канфесія, гэта кальвіністы, тое, што можна назваць пратэстантамі ў шырокім сэнсе, туды ж англіканства, англіканская царква ў Англіі, пазней у Брытаніі. Вы бачыце, што больш за ўсё чыстымі сталі паўночныя землі. Скандынавія стала абсалютна пратэстанцкай, таму што была далёка ад Рыму і не так моцна звязана з гэтай прапагандай рэлігійнай, бо, безумоўна, роля рэлігійнай прапаганды адыграла вялікую ролю як у тым, што рэфармацыя ўвогуле з'явілася, бо рэфармацыя была выклікам, у тым ліку, на ціск з боку каталіцкай царквы, на рэчы, якія ўжо не адпавядалі рэчаіснасці, на наўпрост хлусню, і вось гэтая незадаволенасць жыццём прыводзіць да пэўных зменаў. Так, мы бачым, вось гэта паўночная Еўропа, яна засталася цалкам такой рэфармацкай. Праўда, былі змены там пасля ў Швецыі, але мы не будзем пра гэта казаць. І, канечне, адбылася секулярызацыя у герцагствах у Прусіі і у Лівоніі. Тое, што былыя ордэны каталіцкія, местныя кіраўнікі захацелі выкарыстаць рэфармацыю, каб атрымаць паўнату ўлады. І, дарэчы, вось гэтыя працэсы атрымання ўлады з дапамогай веравызнання, з дапамогай змены веравызнання, так званай канверцыі, перахода з іншай канфесіі ў другую, гэта выкарыстоўвалася, канечне, у палітычных мэтах. Тое самае ў Вялікім княстве літоўскім. Мы павінны разумець, што для таго часу, безумоўна, радзівілы, напрыклад, якія былі проста такімі лідарамі у пэўны час рэфармацыі, там Мікалай Радзівіл Чорны і гэтак далей. Яны выкарыстоўвалі змену веравызнання, змену канфесіі для таго, каб атрымаць самастойнасць, большую незалежнасць, падкрэсліць сваю унікальнасць, выбітнасць і гэтак далей. І, канечне, гэта паказвае нейкія сувязі і нейкую своечасовасць, бо, умоўна, тыя ж радзівілы былі моцна звязаныя са Святой Рымскай імперыяй, атрымалі тытулы там графаў Святой Рымскай імперыі, здаецца, там 1547 год. І, канечне, гэта у тым ліку, нягледзячы на тое, што Святая Рымская імперыя засталася як каталіцкай краінай, тым не менш, вось і гэта ўплывала, тое, што там вялікі ўзровень гэтага. І вы бачыце тут яшчэ вось гэтым такім чырвоненькім у самым сэрцы Еўропы, так, не Беларусь сэрца Еўропы, а ўсё ж такі, напэўна, вось сюды, дзесьці там Чэхія, ў гэты рэгіён, цэнтральная Еўропа, там гусіты, і там рэфармацыі як такой амаль не было, таму што там была протарэфармацыя, і гэта таксама сведчыць пра вось гэтую ролю гісторыі, да? Працэсы рэфармацыйныя адбыліся ў Чэхіі раней, і таму такіх глыбокіх, такіх істотных зменаў, як у іншай Еўропе, там не было. Паглядзім на Вялікае княства Літоўскае. Мы разумеем, гэта карта 1570 году, таму тут яшчэ няма грэка-каталіцкай царквы, пра якую я казаў мінулы раз. Мы бачым, вось тут прыкладна ўжо існуе Рэч Паспалітая, і мы бачым прыкладна две палавіны. Вось гэта такая каталіцкая з уплывамі у тым ліку і ў Польшчы, і пасярэдзіне акурат мы бачым уплывы рэфармацыі, але ўсходняя частка застаецца пад такой палавіна на палавіну праваслаўнай. Чаму палавіна на палавіну? Таму што, безумоўна, каталіцкая царква была і там, і мела пэўныя правы. З кары на
дзейнічаў адзін фактычна, да? А ў другой палове 16 стагоддзя ўжо з'яўляецца пакаленне людзей, якія займаюцца кнігадрукаваннем і пашырэннем асветы. Вось тое, што ў нас ёсць Сымон Будны, Кавічынскі, Крышкоўскі, Цяпінскі, што ў нас ёсць Мамонічы, сям'я Мамонічаў і іншыя людзі, Фёдараў, Мсціслаўскі, Спірыдон Собаль і гэтак далей. Вось гэта ўжо пра нейкае пакаленне, якога не было ў пачатку 16 стагоддзя, але якое з'явілася ў другой палове 16 стагоддзя. І гэта вось тое, што трэба разумець. Але гэтая тэндэнцыя, якая кажа аб тым, што патрэбна даспець, каб людзі разам рабілі адну нейкую канкрэтную справу, каб людзі мелі агульнае жаданне, паспалітае жаданне займацца той ці іншай справай, вось гэта менавіта пра генерацыю Лютера, пра пакаленне Лютера. Я тут гэта выкарыстоўваю менавіта ў нямецкім значэнні, таму што ў нямецкай гістарыяграфіі ёсць такі тэрмін генерацыя Лютера. Да? І вось у нас на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага таксама вельмі добра было б шукаць і ствараць новыя сэнсы, новыя такія тэрміны, якія пакажуць вось гэтае падабенства, ці наадварот скажуць, што гэтага падабенства не было. Таму што падабенства было не ва ўсім. Вяртаючыся да Скарыны, трэба сказаць, што вось гэты працэс, які адбываўся у часы, зараз вось пакажу гэтыя карцінкі, пасля вернемся, да, у часы Эразма Роттердамскага, у часы Лютера, па перакладанні Біблій, па магчымасці даць гэтыя тэксты, зрабіць іх даступнымі людзям, то Францішак Скарына, напрыклад, да, рабіў ўсё ж такі выданне Бібліі не на мову, якой размаўлялі людзі, не на вернакулярную мову, а ствараў сакральную мову сваёй рэдакцыі. І гэта вялікае адрозненне. Вось гэтыя працэсы, яны адбываліся паралельна, думкі былі агульныя, і тэндэнцыі былі агульныя, але выкананне было іншае. Ідэя была даць кнігу максімальна шырокім колам з таго кола, якому кніга была ўвогуле даступна, так? То бок гаворка ідзе пра значна больш багатае кола, значна больш зажытачнае кола, чым тыя людзі, якія у заходняй Еўропе атрымалі гэтую кнігу, але тым не менш ёсць каласальная розніца паміж выкананнем, таму што ўсё ж такі Лютер гэта зрабіў сапраўды на мове, якая аб'яднала нямецчыну, а мова Скарыны гэта было крыху нешта іншае, і яна не паўплывала. Руская Біблія Францішка Скарыны не паўплывала на фарміраванне беларускай мовы, яна ў выніку сфарміравалася на падмурку дыялектаў там 18-19 стагоддзя, 17, 18, 19 стагоддзя і гэтак далей, але не на літаратурных крыніцах Францыска Скарыны. Пасля, канешне, былі ўплывы, і пэўныя ўплывы мы бачым і на сёння, але тым не менш гэта было нешта іншае. І гэта трэба усведамляць. Крыху пра паўночны рэнесанс, таму што у мінулы раз казаў, што ў Вялікім княстве Літоўскім такога, як мы ведаем, рэнесанса не было. Але хочу некалькі словаў сказаць пра рэнесанс паўночны, пра тое, што знівала яго ад італьянскага рэнесансу. І для мяне асабіста гэта значна больш цікавая плыня, кірунак, напрамак у мастацтве. Я захапляюся гэтым, гэта сапраўды тое мастацтва, якое прыводзіць мяне ў шок заўсёды, калі бываю ў музеях, напрыклад, у музеі гісторыі мастацтва ў Вене. Вы бачыце тут вось Брейгеля з Вавілонскай вежай, гэта Вена. Ці вось гэты малюнак, гэтая карціна Брейгеля з Гемельды галереі ў Берліне. Вось гэты паўночны рэнесанс, у адрозненне ад італьянскага рэнесанса, быў значна больш звязаны з карнавальнай культурай, з народнай культурай, з хтанічнай культурай. Ён больш свабодны, як мне падаецца. Ён менш такі сакральны, эпатажны, узняты, пафасны, трыумфальны. І вось гэта
перадае эмоцыі, перадае дух і культурную атмасферу той Еўропы, уключаючы Вялікае княства Літоўскае. І калі мы не можам убачыць, як выглядалі нашыя гарады, вёскі, нашыя сяляне, бо гэта ці не захавалася, ці згарэла, ці скрадзеная і дзесьці ляжыць у нейкіх запасніках, дзе мы і не ведаем дзе. А вось гэтае мастацтва паўночнага рэнесансу, яно нам дазваляе рэканструяваць, хаця б крыху заглянуць у тую прастору, што ж тады адбывалася. Уменне апісваць, уменне паказваць, яно, на мой погляд, страчвае сваю актуальнасць, калі ты стаіш перад такімі творамі, шэдэўрамі, як, напрыклад, вось брэгелеўскія рэчы. І тут яшчэ хочу падкрэсліць, вяртаючыся да, напрыклад, працы Альбрэхта Дюрера, неперавершанага мастака 16 стагоддзя. Гэта партрэт таксама Эразма Ротэрдамскага, управа гэта гравюра. Таксама звяртаю вашу увагу, што для паўночнага рэнесанса была вельмі характэрна графіка, графічная творчасць, таму што зноў жа графіка была даступная больш шырокім колам. І Дюрер у пачатку 16 стагоддзя змяніў цалкам проста погляд на гэтую графіку, на гравюры, бо тое, што ён рабіў, і гравюры па дрэву, і гравюры па металу, ксілаграфіі, і гэтыя купферсціж нямецкія, гэта ўсё проста поўнасцю я не магу гэта апісаць словамі, і на мінулай выставе, якая была ў Альберціне, у Вене, пра Леонардо да Вінчі, Дюрер, я стаяў перад малюнкамі Леонардо да Вінчі і думаў, боже, хто такі Леонардо да Вінчі ў параўнанні з Дюрерам? Тое майстэрства, якое было, мяне прымусіла так вось крытычна паглядзець на італьянскі рэнесанс і зноў захапіцца гэтым паўночным. Чаму я гэта паказваю, чаму я распавядаю? Таму што, безумоўна, беларускія землі апынуліся пад уплывам менавіта вось паўночнага рэнесансу, менавіта нямецкага мастацтва, польскага мастацтва, на якое быў распаўсюджаны гэты ўплыў. І, канечне, таму што хочу зноў сказаць пра патрэбу ў рэканструкцыі. Калі я кажу пра 16 стагоддзя, калі я кажу пра падыход да гісторыі, пра спробу глядзець у кантэксце, я кажу раз за разам пра тое, што нам трэба, і прашу вас, асабліва тых, хто ў Беларусі, бо там цяжэй выйсці з паўсядзённасці, цяжэй убачыць вось гэты еўрапейскі, заходнееўрапейскі кантэкст. Калі ласка, разумейце, наколькі важную справу нам дае гэты еўрапейскі кантэкст, калі ён дазваляе нам рэканструяваць некаторыя рэчы, якія не захаваліся. Вопратка, адзенне, харчаванне. Мы можам з дапамогай даследаванняў еўрапейскіх рабіць прагнозы і спрабаваць паглядзець, як жа ўсё ж такі тыя ці іншыя працэсы выглядалі на нашых землях. Нешта пра паўночны рэнесанс у кніжнай культуры. Вось гэта неперавершаны шэдэўр, гэта малітоўная кніга, малітоўнік Альбрэхта Гаштольда, канцлера Вялікага княства Літоўскага, здаецца, які жыў у Вільні, графа. Ён замовіў гэты малітоўнік у майстэрні майстра-самастрэльніка у Кракаве, які рабіў таксама малітоўныя кнігі для караля і вялікага князя. Гэтыя малітоўнікі ўзнікалі ў 20-е гады 16 стагоддзя. Гэта пергамен, намаляваны. Мы разумеем, што ў той час яшчэ ўжо лёгка можна было набыць друкаваную кнігу, але тут вось гэтыя малюнкі не маглі не быць проста выкарыстаныя, бо гэта нейкі такі ўзровень зноў жа вельмі высокі. Вось так выглядала кніга для аднаго з самых заможных людзей у Вялікім княстве Літоўскім. Гэтая кніга захоўваецца ў Баварыі зараз, а
экспанавалася некалькі год таму ў Вільні у палацы вялікіх князей літоўскіх. А гэта надгробак Гаштольда у Вільні у катэдры святога Станіслава. Калі ласка, таксама прыклад, гэта 30-е гады 16 стагоддзя. Чаму заўсёды кажу недакладную дату, бо мы ведаем дакладныя даты, каб вы проста разумелі, не трэба прывязвацца да гэтых датаў, не трэба, бо проста вось гэта характэрна для тых часоў. Да? Для 30-х гадоў 16 стагоддзя так выглядаў, у прынцыпе, для багатага чалавека у Вялікім княстве літоўскім. Абсалютна ў еўрапейскім стылі, абсалютна вы не знойдзеце ніякіх істотных адрозненняў ад таго, што ў той час стваралася ў Еўропе. І гэта кажа пра існаванне агульнага культурнага ландшафту у пэўнай час, скажем так, у пэўнай генерацыі, у пэўным коле грамадства. Да? Тыя заможныя колы, якія мелі дасяг да багацця, мелі сувязі з Еўропай, яны былі цалкам звязаныя з гэтай культурай. Ну і тут мы ўжо бачым такія пачаткі сармацкай культуры, пра якую скажам крыху пазней. Храналогія гісторыі Вялікага княства літоўскага. Тут галоўнае, што хочу сказаць, давайте будзем спрабаваць шукаць новыя падзелы ў гісторыі Вялікага княства літоўскага. Да? Чаму мы заўсёды прымерваемся, прывешваемся да, напрыклад, даты 1569 год? Чаму для нас так важна там 1588 год статут Вялікага княства літоўскага? Ці там 1529-1566 3 статуты, да? Чаму мы вось гэта ўсё ведаем? Я хочу зноў і зноў звярнуць вашу увагу на пакаленні, на існаванне гісторыі пакаленняў. Да? Пакаленне з Карыны 1480-е гады, 1540-е гады. Да? І наступнае пакаленне, якое ўжо значна мела больш магчымасцяў, ўжо былі не піянерамі ў той справе, якую яны займаліся. І тут гаворка ідзе і пра літаратуру, і пра мастацтва, пра іканапіс, пра архітэктуру, да? Бо гэта трэба зразумець, генерацыя ананімнай засталася. Да? Мы ведаем некалькі імёнаў. У Еўропе гэта значна больш. У Еўропе мы ведаем у Нямецчыне, выбачаюсь, я заўсёды кажу у Еўропе і ў ВКЛ, я маю на ўвазе у заходняй Еўропе. Да? Я не выключаю Вялікае княства літоўскае з прасторы еўрапейскай, таму што Вялікае княства літоўскае без усялякіх сумневаў было часткай Еўропы, гэта дакладна, бо любая мапа Еўропы заўсёды ўключае Літву. Літуанія, Вялікае княства літоўскае і так далей. Таму тут нават не трэба спрачацца. І наяўнасць лацінамоўнай літаратуры і экспарт Вялікага княства літоўскага ў Еўропу, як мы казалі ў мінулы раз, у заходнюю Еўропу, гэта нам кажа пра тое, што, безумоўна, тут пытанняў ніякіх няма. І сама Еўропа нас прымала. І Мішэль Мантэнь, напрыклад, які напісаў сваю геніяльную кнігу «Опыты», эсэ. Мішэль Мантэнь, французскі філосаф, які сапраўды пачынальнік жанру эсэ увогуле, ён таксама цытуе і спасылаецца на гісторыі, якія адбыліся ў часы Вітаўта. Да? То бок мы застаемся ў фокусе. У тых гуманістаў, якія жылі ў той час, яны ведалі, мелі пэўныя звесткі, можа не зусім дакладныя, не так шмат, але тым не менш яны атрымоўвалі гэтую інфармацыю. Значыцца, таму, глядзіце, 1569 год – гэта важная падзея, гэта палітычны падзел, але шмат дзесяцігоддзяў гэты падзел ўсё яшчэ заставаўся штучным, і існаванне вось гэтага вялікага кантыненту Русь, як мы бачылі сёння на пачатку лекцыі, яно сведчыць пра тое, што працэсы ішлі значна больш марудна, ўсё гэта запавольвалася. І абсалютна не адразу пасля гэтай даты гэта тэрыторыя стала польскай. Зусім все не так. Толькі ў 17 стагоддзі канчаткова гэта адбылося, значна ўзрасла роля польскай мовы і гэтак далей. Таму зноў і зноў падкрэсліваю храналагічна, калі ласка, давайте будзем шчырымі і будзем заўсёды мець на ўвазе тое, што гісторыя адбываецца не ў падручніку,
і тое, што мы чытаем напісана па-беларуску пра нашу гісторыю, гэта заўсёды погляд гісторыка, і мяне гэта напружвае перыядычна, таму што гэта заўсёды спроба з наяўных крыніцаў зрабіць высновы. Гэта ўсё роўна, што умоўна сабраць усяго класу толькі 3 паперы, прааналізаваць іх і зрабіць выснову, што калі гэтыя паперы одна на 10, одна на 5, одна на 3, значыць, гэты клас вучыўся так. Абсалютна гэта не так, і таму прашу, вось мейце гэта на ўвазе, і з храналогіяй будьце вельмі асцярожныя. Калі вас будуць прасіць, ці вы самі захочаце вось дзяліць гісторыю Вялікага княства Літоўскага на пэўныя такія падзелы, то лепш казаць, што значная змена адбылася тады, калі ў Вільні, у сучасным Вільнюсе, быў заснаваны універсітэт, езуіцкая акадэмія. Вось гэта сапраўды значная падзея, якая паўплывала на увогуле гістарычныя тэктанічныя змены ў Вялікім княстве Літоўскім. І не будзем забываць пра тое, што заставалася велічэзная маса людзей, сялянаў, для якіх ж па-ранейшаму вельмі шмат было недасяжна. Яны атрымлівалі звесткі, таму што людзі перасоўваліся, міграцыя інфармацыі была вялікая, але тым не менш недастатковая для таго, каб тыя ж сяляне былі еўрапеізаваныя на такой ступені, на якой была еўрапеізаваная шляхта. Пра шляхту Вялікага княства Літоўскага распавяду на прыкладзе Мацея Страйкоўскага, які з'яўляецца асноўным гісторыкам 16 стагоддзя ці такім пісьменнікам гісторыі, які напісаў паэму «Хроніка польская, літоўская, жмуцкая і ўсёй Русі», якая ніколі дагэтуль света не бачыла, ці якой свет раней не бачыў там. Вось гэты пан, ён быў такім распаўсюджвальнікам гісторыі, распаўсюджвальнікам ідэяў сарматызма, то бок таго, што, па-першае, шляхта паходзіць ад сарматаў, і шляхта паходзіць ад старажытных рымлянаў. Палемон, які уцёк з Рыму, прыплыў у балцкія землі і заснаваў тут палітычную нацыю літвінаў. Гэта першае, а другое, гэта важна, таму што гэта рабіла палякаў, якія былі, то бок літвіны, ад рымлянаў, польская шляхта ад сарматаў, і вось гэтая плыня, вось гэтая ідэя літвінская, яна рабіла літоўскую шляхту Вялікага княства Літоўскага, ставіла яе на галаву вышэй за польскую шляхту. Гістарычна. Гэта цікава. І мы павінны разумець, што ў той час адбываецца супрацьстаянне з Масквой, з царствам маскоўскім, якое спрабавала дыскрэдытаваць паходжанне вялікіх князей літоўскіх. І вось гэтая кніжка у тым ліку была канкурэнцыяй тых гістарычных тэкстаў, якія мелі распаўсюджанне ў маскоўскім княстве. Гэтая кніжка ў спісах рукапісных калавала, была пашырана таксама на ўсходніх землях, у Маскве. Гэта вельмі важна. І што маецца на ўвазе? Што за новы погляд? Безумоўна, тады ўжо былі пісьменнікі, былі гісторыкі. Марцін Бельскі, Мацей Змехава, Авгусцін Ратундус і гэтак далей. То бок было іх даволі шмат. У Польшчы было вельмі шмат, скажу, 16 стагоддзі гісторыкаў. І гэта важна, таму што з'яўляецца актуальная патрэба у асэнсаванні нацый, у асэнсаванні дынастыі. Бо дынастыя Ягелонаў, напрыклад, якая акурат у 16 стагоддзі памірае, і пра гэта таксама трэба сказаць, але ў нас няма на гэта часу. Вось гэтая дынастыя, якая існуе, яна хоча быць аргументаваная нейкімі дакументамі. І гэта, канешне, было раней. Гэта і Длугаш, гэта і той же Космас, там яшчэ ў 11 стагоддзі ў Чэхіі, былі прафесійныя хронікёры, храністы. Але ўсё больш і больш вось людзі з гэтай генерацыі, людзі такія як Мацей Страйкоўскі, яны былі
тымі, хто аналізаваў некалькі крыніцаў і узбагачаў гэта сваім багатым досведам і рабіў анатацыю, даваў свой погляд і падпісваў сваім імём. У адрозненне ад храністаў, там хроніка Вялікага княства Літоўскага, іншыя хронікі, да, летапісец вялікіх князёў літоўскіх і гэтак далей, гэтак далей. І гэтыя хронікі былі часам рыфмаваныя, то бок не толькі напісаныя ў прозе, але ў большасці сваёй рыфмаваныя для таго, каб гэта было цікава. Вось, «Залаты век Беларусі», Станіслаў Акінчыц, такая навукова-папулярная кніга, якая звязвае, чаму залаты век быў у Беларусі. Таму, што гэта быў век рэфармацыі, таму, што прыйшла свабода веры, таму, што гэты час была сапраўдная Беларусь, таму, што пасля да гэтага там нічога не было, а пасля былі польскія ўплывы, расейскія ўплывы, і таму вось 16 стагоддзя ці там дзесяцігоддзі, 60-е гады, 70-е гады, яны былі менавіта залатым векам Беларусі, калі так казаць, калі спрошчваць. Да? Я не маю нічога супраць гэтага. Гісторыю трэба паэтызаваць. Памятаю, як мы нашы размовы з пакойным Дударовым, Алексей Ануфриевич Дударов, на жаль, памёр 2 гады таму. Мы з ім былі ў добрых стасунках, і калі я браў аднойчы яго інтэрв'ю на 70-годдзе, ён мне казаў, гісторыю трэба паэтызаваць. І так, як рабіў гэта ён, напісаўшы князя Вітаўта, чорную панну Нясвіжа, пры тым, што там, можа быць, і ні слова праўды няма. Але гэта сапраўды стварэнне вось гэтага міфа, паэтызацыі. І таму нічога дрэннага ў тым, што мы маем свой залаты век, мы нешта памятаем пра тыя падзеі, мы захапляемся гэтым. Нічога ў гэтым няма. Гэта вельмі добра, я гэта падтрымліваю, і я заўсёды рады, што ў нас ёсць гэтыя тэксты, у нас ёсць гэтая вялікая мастацкая літаратура, бо тое, што зрабіў Дударов, для мяне зусім не кіч, а вельмі цудоўныя рэчы, якія нам для нас прыемныя, якія для нас цікавыя, якія фарміруюць у нечым нашу ідэнтычнасць. Але гістарычна, калі падыходзіць, то, безумоўна, Вялікае княства Літоўскае ў 16 стагоддзі, 15 стагоддзі, у 17 стагоддзі мела як пазітыўныя рысы, так і негатыўныя рысы. Бо менавіта ў 16 стагоддзі войны бясконцыя, спусташэнне, Ливонская вайна, захоп Полацку, 79 год, 80 год і гэтак далей, Ливонская інфлянская вайна, калі золата, якое было захоплена пасля адліваюць каўшы. І вы ўсе вельмі добра разумееце, што для тагачаснай Еўропы ў цэлым войны былі абсалютнай нормай, ваявалі паўсюль. Далей, рэлігійныя супрацьстаянні, былі рэлігійныя войны. І гэтая знакамітая талерантнасць, якая была ў Вялікім княстве Літоўскім, пра гэта яшчэ не ўсё даследавана і не ўсё напісана. Так, у нас не было значных конфліктаў, такіх як, напрыклад, у Францыі, такіх як, напрыклад, у Нямецчыне. Не было гэтых рэлігійных войнаў, але гэта звязана з тым, пра што я казаў раней, наяўнасць і распаўсюджанасць гэтых двух традыцый. Бок о бок жылі праваслаўныя і каталікі пастаянна, і таму з'яўленне нейкай новай традыцыі, канечне, прыводзіла да супрацьстаяння. Канечне, людзей каралі. Гэта не было наўпрост так дзіка, як гэта было у Еўропе. Безумоўна, у 17 стагоддзі мы бачым вельмі шмат цікавых гісторыяў. Напрыклад, у Нацыянальным мастацкім музеі Мінска вы можете прыйсці і знайсці партрэт, які падпісаны, здаецца, як Грызельда Сапега ці нешта такое. Але насамрэч гэта не так. Гэта партрэт каралевы Англіі, які быў падараваны каралём Англіі Радзівілам. Вось калі вы прыходзіце ў Нацыянальны мастацкі музей і бачыце такія партрэты, вы сапраўды уяўляеце, наколькі агульнай была гісторыя і наколькі агульнай было прастранства. І тыя ж Сымон Будны, Францішак Скарына і іншыя людзі, яны былі абсалютна акцэптавальныя і прымальныя ў прасторы еўрапейскай
і гэтак далей, нягледзячы на тое, што той жа Скарына друкаваў кніжкі для праваслаўных. А зараз пакажу вам кніжку, якую я знайшоў у кастрычніку гэтага года, якая нечакана нас знаёміць з гісторыяй жыцця і дзейнасці Францыска Скарыны. Ось перад вами такі рэнесансны пераплёт. Вы бачыце 1528 год, напісана, што ж там можа быць. Кніжка добра захаваная, у прынцыпе, як на 500 гадоў. На вокладцы першай нейкі святы. Все так прыгоженька, красивенька, але калі адкрыць гэтую кніжку, то там адразу пад вокладкай, ці калі казаць праўдзіва, сама вокладка зроблена не з дошкі, а зроблена з паперы. З паперы выданняў Францыска Скарыны. Таму што любая друкарня мае пасля сваёй дзейнасці макулатуру, якая застаецца. І Францыск Скарына не выключэнне. І вось у 1528 годзе, яшчэ за жыцця Скарына ў гэты час яшчэ там дзесьці Вільня, Кёнігсберг дзесьці там, а ў гэты год для таго, каб зрабіць пераплёт, выкарыстоўваюцца аркушы з кнігі суддзяў Скарыны. Чаму гэта цікава? Па-першае, гэта для вас рэальны прыклад таго, што адбывалася ў 16 стагоддзі з кніжнасцю. Папера была такой дарагой, што макулатуру было выкарыстоўваць эканамічна выгадна. Бо, каб зрабіць гэтую вокладку, патрэбна было выкарыстаць не менш як 5 аркушаў на першай вокладцы, так называемая верхняя крышка, і на задняй крышцы таксама. То бок тут 10 аркушаў Скарыны. А таксама вы тут бачыце управа тэкст на лацінскай мове. Гэта пергамен, гэта кавалачак пергамена ці пергаменту, які выкарыстоўваўся для таго, каб зрабіць пераплёт. Цяпер вы можете мяне запытацца, няўжо кніжкі Скарыны так мала былі каштоўныя і нікому не патрэбныя, што іх парэзалі і зрабілі з іх пераплёт праз 10 гадоў пасля выдання. Зусім не так. Гэтая кніжка ніколі не існавала як кніжка. Гэта былі аркушы, якія перавозіліся на падводах, на вазах, і якія Скарына вёз з Прагі ў Вільню. Але па дарозе ён спыніўся ва Вроцлаве. Пра гісторыю з Вроцлава можаце пачытаць у інтэрнэце ў маім артыкуле з Надзеяй Марозавай «Францішак Скарына ва Вроцлаве. Адам Дыён», і я пра гэта казаў на мінулых лекцыях пра Францыска Скарыну, калі ласка, паглядзіце. Але ён спыніўся ва Вроцлаве. Мы не ведаем, чаму, што адбылося, але так ці інакш ён там пакінуў, ці адразу прадаў, ці пакінуў на нейкіх складах вялікую колькасць непатрэбнай яму паперы. І гэтую паперу на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў, мы ведаем дакладна, выкарыстоўвалі для таго, каб рабіць вокладкі кніжныя. Гэта тэма вялікая асобная Скарына ва Вроцлаве. Тут што важна, чаму мы ведаем, бо яшчэ з канца 19 стагоддзя знаходзілі ў вокладках, у пераплётах знаходзілі аркушы Скарыны. Гэта ўсё паходзіць з майстэрні аднаго пераплётчыка. Вось некалькі дзесяцігоддзяў яму хапіла макулатуры, каб гэта рабіць. Тым не менш, вось той пераплёт, які вы бачыце, гэта самы першы пераплёт па храналогіі нам вядомы. Гэта 1528 год. І гэта дае нам магчымасць сцвярджаць, што Францішак Скарына быў яшчэ жывы і што ён гэтая макулатуру прывёз ва Вроцлаў сам. А пераплётчык гэты вроцлаўскі, яшчэ дадам, да? І там ёсць і партрэт ягоны, вось калі прыгледзіцеся, там дрэнна бачна. Не даў я вам у добрай якасці партрэт гэты, але там літары ХБ, гэта ініцыялы пераплётчыка, і гэты пераплётчык вроцлаўскі, да? І вось гэта даказвае, што Скарына прывёз гэтыя аркушы да свайго вяртання ў Прагу, бо ён вяртаўся ў Прагу ў 30-е гады, а гэта перапляталася ў 28 годзе. А пад самой вокладкай гэтая кніжка, гэта канвалют, то бок зборнік з 5 кніжак рэфарматараў.
тэолагаў, лютэранаў і не толькі, да, 1527 года выдання. Таму паглядзіце, як цікава і прыгожа, да? І вось у такім выглядзе гэта праіснавала 500 гадоў. Нехта адкрываў гэтага скарыну, ну і бачыў скарыну ўвесь час на вокладцы, і, можа быць, нават не разумеў, што гэта скарына. Такая прыгожая, цікавая гісторыя. Ну і скажу, што гэта таксама адзіны вядомы пераплёт, у якім скарына бачная адразу, то бок не трэба было ламаць гэты пераплёт, не трэба было нічога выцягваць, вось у такім выглядзе гэты пераплёт існаваў увесь час. На гэтым дазволю скончыць, узяў дадатковыя хвіліначкі, бо звычайна на гадзінку вам расказваю, взяў дадатковыя там 7 хвіліначак. Кантакт для сувязі вы бачыце, моя электронная пошта Александр Паршанков знам CZ. Калі ласка, пішыце ў любы час. Калі знойдзеце, то пішыце ў Фейсбуку, пішыце ў Тэлеграме і гэтак далей.